Вітаю, шановныя сябры! Вы на адукацыйным канале, які прысвечаны ваеннай гісторыі беларускага народа, і з вами Віталь Чаруінскі. Шчыра дзякую вам за падтрымку гэтага праекта, за падабайкі, каментарый, падпіскі, спонсорства, фундатарства. Дзякуючы вам і працягваем паступова перагортваць старонкі нашай гісторыі. Пачыналі мы ад полацкага і тураўскага княстваў. Хто не бачыў тыя ролікі пад гучнай назвай «Першае войска беларусаў», вось вам спасылка на адзін з іх. Параўнайце, як у лепшы бок змяніўся наш праект. Дык вось, пачыналі мы з агляда 9-10 стагоддзяў, дайшлі да сярэдзіны 17-га, дзе затрымаліся. Па аб'ектыўных прычынах. Вайна 1654-1667 гадоў адна з самых буйных і крывавых у беларускай гісторыі. Працягваем разбіраць яе па костачках. Галоўная тэма сённяшняга роліка – Магілёўскае паўстанне 1661 года. Закаранем і іншыя, не менш важныя падзеі гэтага перыяду. Будзе цікава. Пагналі! Спачатку тэст для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Увага! Пытанне. У якім мастацкім творы Уладзіміра Караткевіча узгадваецца Магілёўскае паўстанне 1661 года? А. Каласы пад сярпом тваім. Б. Сівая легенда. С. Леаніды не вернуцца да зямлі. Д. Чорны замак Альшанскі. Думаем, капаемся ў галовах, узгадваючы школьную праграму, абіраем адзін з варыянтаў і чакаем. Правільны адказ пачуем напрыканцы гэтага роліка. Працягваем. Нагадаю, што тэмай мінулай лекцыі размовы была бітва пад Палонкай 28 чэрвеня 1660 года. Узгадваеце, чым завяршылася тая сеча? Правільна, разгромам войска Івана Хаванскага. Пасля Палонкі кардынальна мяняецца сітуацыя на фронце. На працягу некалькіх месяцаў велікалітоўскае войска вызваляе з-пад царскай улады значную частку тэрыторыі ВКЛ. Жыхары некаторых гарадоў і мястэчак сваімі сіламі пазбаўляюцца ад непрыяцельскіх гарнізонаў. Масква чакаема называе гэтыя дзеянні мяцяжамі і здрадамі. Найбольш гучным і рэзанансным становіцца паўстанне ў Магілёве. Тым самым горадзе, які ў жніўні 1654 года, праз 3 месяцы пасля пачатку вайны, добраахвотна адкрыў свае брамы перад маскоўскім войскам, прыняў царскую прысягу і быў упэўнены, што масты, якія злучалі Магілёў з вялікім княствам літоўскім, спаленыя назаўсёды. Магілёўцы разумелі, што адваротнай дарогі няма, таму масова запісваліся ў казацкі полк беларускага палкоўніка Канстанціна Паклонскага, адчайна баранілі свой горад. Падчас аблогі ўрадавым войскам Януша Радзівіла люты 1655 года амаль без вагання выставлялі свае аддзелы ў склад царскага войска Івана Хаванскага. А тут раптам усё змяняецца на 180 градусаў. Што здарылася? Разбяромся, але аб усім па парадку. Магілёў. Найбуйнейшы горад вялікага княства літоўскага, гандлёвы цэнтр, мае сваю мытню. У 1561 годзе заслугоўвае права на войтаўства, гарадское самакіраванне. У 1577 годзе прывілеем Стэфана Баторы атрымлівае магдыбургскае права і герб. У блакітным полі вежа мураваная, высока выведзеная. Будуецца гарадская ратуша, сімвал самакіравання і вольнасці гандлю. Горад мае прывілей на правядзенне 2 кірмашоў на працягу кожнага года. Па гаспадарчым значэнню ВКЛ займае адно з першых месцаў, пасля Вільні. У першай палове 17 стагоддзя мае 17 цэхаў, аб'яднанняў рамеснікаў па прафесійным прынцыпе. Магілёўскія купцы гандлююць у гарадах маскоўскай дзяржавы, Польшчы, Чэхіі. Гарадскую вярхушку складае магілёўская шляхта, якой, дарэчы, мала. Валодае ўсяго 2% дымоў. Духавенства, замкавая адміністрацыя. Найбольш значная група насельніцтва – гэта мяшчане, купцы, дробныя гандляры, рамеснікі, якія знаходзяцца пад юрысдыкцыяй магістрата. Другую сацыяльную катэгорыю складаюць тыя, хто не мае гарадскіх правоў: чэлядзь, каморнікі, людзі лёзныя. На чале гарадскога самакіравання стаіць войт, які пажыццёва прызначаецца каралём Рэчы Паспалітай. Перад вамі скульптура войта Менскага, сучасны помнік. Але ж падобны тыпаж мог быць і ў Магілёве. Абіраюцца бурмістры, звычайна адразу 2, райцы, лаўнікі. Заўважу, не прызначаюцца, але абіраюцца. Пры магістраце дзейнічае кантрольна-дарадчы орган, куды штогод магілёўцы з ліку гараджанаў
абіраюць 12 прысяглых паспалітых, і гэта ініцыятыва знізу, так бы мовіць, настойлівая просьба гарадскіх масаў Магілёва. Абавязак абраных паспалітых сачыць за правільным выкарыстаннем гарадскіх сродкаў, а таксама разам з магістратам удзельнічаць у вырашэнні розных пытанняў жыцця горада. Усё слушна. Пасля Берасцейскай царкоўнай уніі 1596 года спробы аб'яднаць каталіцкі касцёл і праваслаўную царкву Магілёў працягвае заставацца буйным цэнтрам праваслаўя, дзеля абароны якога пры цэрквах ствараюцца братчыны, братствы, своеасаблівая форма рэлігійна-палітычнага руху. У горадзе дзейнічае агульнаадукацыйная брацкая школа, а таксама брацкая магілёўская друкарня. Вось так. Як бачым, унутрыпалітычнае і культурнае жыццё горада віруе, але ж не проста віруе, а перыядычна выбухоўвае у выглядзе гарадскіх паўстанняў ці буйных канфліктаў. Такія яны неспакойныя гэтыя магілёўцы. Не дзіва, што ў адным з тагачасных дакументаў жыхары гэтага горада ўзгадваюцца як «волныя сыны волнай Речі Паспалітай». Чэрвень-ліпень 1606 года. Выступленне рамеснікаў і гарадской беднаты супраць магістрата. Прычына – злоўжыванне ўладай магістратам, непасільныя падаткі і грашовыя паборы. На чале паўстання Стахор Міткавіч, староста цэха саладоўнікаў цэха, які вырабляе солад, галоўны інгрэдыент для піва. Валявым рашэннем паўстанцаў абраны новы склад магістрата з людзей лёгкіх права і пісьма неўмеетных. Незаможных і непісьменных, але ж вартых даверу народных масаў. Новы магістрат мусіць адказваць за вырашэнне адміністрацыйных, фінансавых і судовых пытанняў. Як вы думаеце, што робіць кароль Рэчы Паспалітай Жыгімонт III Ваза? Урадавыя войскі шле для задушэння бунта? Не. Звяртаецца да магілёўцаў з лістом, прапановае вырашыць канфлікт цывілізавана ў каралеўскім судзе. У выніку перамоваў паўстанцкая рада працягвае працаваць, дабывае свой тэрмін і ў лістападзе 1608 года перадае ўладу ранейшай радзе, складзенай з прадстаўнікоў багатых купецкіх вярхоў. Але спакою ўсё роўна няма. У наступныя 2 гады барацьба мяшчанаў гарадскіх нізоў супраць магістрата набірае ўсё больш моцныя абароты, ледзь-ледзь не запусціўшы рухавік узброенага паўстання. 1610 год. Спробы выступлення заканчваюцца судом. Арганізатары абвінавачаны ў тым, што бунты і разрухі ў горадзе строілі, чалавека паспалітага ад паслушэнства ўраду адводзілі, на ратушу гвалтоўна нападалі і варота ад яе выламывалі, на гвалт над урадам званілі і заклікалі і раду патапіць пагражалі. Вынік. 5 завадатарам выступлення, смяротнае пакаранне, адсякаюць галовы на Ільінскай гары ў Магілёве. Кастрычнік 1618 года. І зноў бунт. Гэтым разам прычыны не эканамічна-палітычныя, але рэлігійныя. У Магілёў мусіць прыбыць полацкі уніяцкі архіепіскап Язафат Кунцевіч з намерам прыгледзець за царкоўным парадкам. Праваслаўныя цэрквы Магілёва мусяць быць перапрафіліраваны ва уніяцкія, грэка-каталіцкія, дзеля аднаўлення былога адзінства хрысціянскай царквы. Вонкава у абрадах амаль нічога не зменіцца, акрамя дагматыкі. Усе хрысціяне павінны быць пад уладай рымскага папы. Спроба навязаць жыхарам Магілёва унію правальваецца. Магістрат заяўляе, што горад не будзе падпарадковвацца уніяцкай мітраполіі. Даведавшыся пра набліжэнне світы Язафата Кунцевіча, найбольш актыўныя праваслаўныя месцічы зачыняюць перад ім гарадскую браму, б'юць трывогу ў вечавы звон на ратушы. Сотні магілёўцаў са зброяй у руках выбягаюць на гарадскія валы, куды нават выкатваюцца гарматы. Узброенае сутыкненне не адбываецца, але праз пэўны час пасля судовага разбіральніцтва паводле каралеўскага універсала Жыгімонта III Вазы 20 галоўных завадатараў гэтага выступлення прыгавораны да смяротнага пакарання і канфіскацыі маёмасці. На астатніх жыхароў Магілёва накладзены штраф. Вояк. 1632 год. Ідзе Смаленская вайна. Магілёўцы моцна дапамагаюць войску Рэчы Паспалітай правіянтам, гарматамі, кулямі, порахам, амуніцыяй. Сваімі сіламі ўзмацняюць гарадскія валы Магілёва. За ўсё гэта ў знак удзячнасці ад караля польскага вялікага князя літоўскага Уладзіслава IV Вазы магілёўскія мяшчане пазбаўляюцца павіннасці ўтрымліваць пастоі вайскоўцаў, а таксама атрымліваюць прывілей самастойна гнаць гарэлку, варыць мёд і піва, але не для продажу, а толькі на свае патрэбы. 1636 год. Адбываецца новае хваляванне ў горадзе. Гарадскія нізы выступаюць супраць магістрата. 1638 год. Хваляванні паўтараюцца. Дарэчы, вялікую частку гарадской беднаты складаюць былыя жыхары маскоўскай дзяржавы, якія на працягу апошніх
дзесяцігоддзя ўцякалі ў Вялікае княства Літоўска ў пошуках лепшага жыцця і знайшлі прытулак у буйным горадзе на Дняпры. 1654 год. Пасля апошніх буйных гарадскіх хваляванняў мінуе 2 дзесяцігоддзі. За гэты час у горадзе пэўную моц набірае так званая прамаскоўская партыя, абагульняючы тэрмін для тых мяшчанаў, збольшага купцоў, таксама дробных шляхцічаў, якія з прыдыханнем глядзяць на ўсход. Іх няшмат, але дастаткова, каб ускаламуціць ваду. Імаверна, што мараць перайсці пад маскоўскую ўладу. Чакаюць і атрымліваюць буйную вайну на сваю зямлю. Пачатак верасня 1654 года. 4-й месяц баявых дзеянняў. Магілёў добраахвотна пераходзіць пад маскоўскую ўладу. Сёння ўжо ўзгадвалі пра гэты факт. Моцна спрыяе схіленню гараджанаў да капітуляцыі беларускі палкоўнік Канстанцін Паклонскі, які свой вайсковы чын зусім нядаўна атрымаў ад маскоўскага гасудара пасля пераходу на царскую службу. Была на канале лекцыя размова пра гэту неардынарную асобу. Гляньце, хто прапусціў. Дык вось, Магілёў скараецца пасля 10 дзён перамоваў паміж уладамі горада і прадстаўнікамі цара, маскоўскім ваяводам Міхаілам Ваейкавым разам з новаспечаным палкоўнікам-калабарантам Канстанцінам Паклонскім. Падштурхоўваюць да гэтага рашэння жахлівыя навіны з Мсціслаўля, горада амаль у 2 разы буйнейшага за Магілёў, які адмовіўся скарыцца царскаму войску Алексея Трубецкога і атрымаў пры захопе паказальную масавую разню месцічаў. Падпіхваюць да прыняцця капітуляцыі звесткі пра тое, што 24 жніўня пад Шапялевічамі велікалітоўскае войска Януша Радзівіла терпіць моцную паразу. Цяпер няма адкуль чакаць дапамогі. Урадавае войска знішчана, а гэта значыць, што ў дадатак не будзе і пакарання за здраду. Няма каму караць. Дарэчы, пералічаныя факты не галоўныя прычыны рашэння магілёўцаў перайсці на бок Масквы. Тут усё ж больш меркантыльнага разліку. Спадзяюцца, што памяняюцца толькі цэнтры прыняцця рашэнняў. Былі Вільня з Варшавы, стане Масква. Якая розніца? Галоўнае, каб унутры горада нічога не мянялася да горшага. Ужо прызвычаіліся да самакіравання. Пры ўсіх праблемах, агучаных вышэй, у гарадскім паветры ўсё ж лунае свабода. Карупцыя, несправядліва вялікія падаткі, вымагальніцтва, ціск на праваслаўе атаясамліваюцца са старой уладай. Цяпер зажывем. Тым больш цар Алексей Михайлович абяцае шмат плюшак. 15 верасня па старым стылі 1654 года у стаўцы пад Смаленскам ён выдае царскую жалаваную грамату гораду Магілёву, у якой пацвярджае захоўванне правоў і прывілеяў паводле магдэбургскага права, гарантуе свабоду гандлю, захоўвае прывілей на правядзенне 3-тыднёвых гарадскіх кірмашоў, якія мусяць адбывацца 2 разы на год. Прытым цар загадвае таможаных пошлін з купца і з прадаўца не імаці, дазваляе працу гарадской карчмы і сцвярджае, што прыбытак цяпер мусіць ісці на оправу і на оборону горада Магілёва. Пакідае мяшчанам права безо всякие от уряду і пасполства перешкоды красное питье і вино в домах сваіх дзяржаць, а таксама трымаць вольныя медов сычэння і піф варення па давняму іх звычаю і прывілею. Пры гэтым вывозіць алкаголь і асабліва тытунь у Масковію месцічым забаронена пад пагрозай смяротнага пакарання. Дарэчы, тытунь, які маскоўскім патрыархатам аб'яўлены бесавскім і багамерскім зельем, па ўсёй дзяржаве пад строгай забаронай. Але ж магілёўскія курцы могуць не хвалявацца. Ім дазволена. Курыце, паліце, смакчыце свае люлькі на здароўе. Яшчэ некалькі важных для гараджанаў пернікаў. Цар дазваляе платье ім, магілёвцам, насіць і па іх волям, как хотят. Вояк вызваляе месцічаў ад мабілізацыі ў царскае войска. На вайну магілёвцаў пасадскіх людзей неволею не пасылаць, аб'яўляе аб тым, што забараніў сваім ратнікам гвалтоўны вываз гараджанаў у гарады маскоўскай дзяржавы. Таксама абяцае, што яго хаўруснікі, запарожскія казакі, не будуць крыўдзіць купцоў і мяшчанаў. І ўсе гэтыя абяцанні гучаць як царскі загад да выканання. А яшчэ цар даводзіць, што утрыманне маскоўскага гарнізона, які мусіць стаяць у Магілёве, будзе аплочвацца з царскай казны. Як бачым, магілёўцам абяцаецца супер шчаслівае жыццё. Выключэнне складаюць мясцовыя габрэі. Іх дамы і гаспадаркі згодна гэтай жа жалаванай граматы павінны быць канфіскаваныя на карысць царскіх уладаў. Жыць габрэям у горадзе забаронена. Жыць магілёўскім габрэям забаронена не толькі ў горадзе, але і навогул на гэтым свеце. Прыкладаюць руку да ганебнай справы казакі беларускага палкоўніка Канстанціна Паклонскага.
сярод якіх шмат так званага гультайства з Магілёва. Значную частку магілёўскіх габрэяў, вымушаных пакінуць свае дамы, казакі падманам выводзяць за горад, дзе рабуюць і забіваюць. У царскай жалаванай грамаце узгадваюцца ім магілёўскія палякі. Імаверна, так маскоўцы абазначылі мясцовых каталікоў. Ім дазваляюць жыць у горадзе, але абмяжоўваюць іх правы. А ляхам никакими урядниками в Могилеве не быть и в суде не заседать. Маскоўская вайсковая адміністрацыя абяцае не ўмешвацца ў дзейнасць гарадскіх уладаў. У горадзе і павеце афіцыйна кіруе ваявода, прызначаны царом з ліку маскоўскіх баяр, але яму забаронена саваць свой нос у судовыя справы магістрата і парушаць правы, дараваныя гораду. Спачатку ўсё ідзе амаль, як абяцалі. У лютым 1655 года Магілёў самаахвярна і адчайна вытрымлівае аблогу велікалітоўскага войска Януша Радзівіла. Ёсць за што біцца. Раней узгадвалі пра гэту падзею, аблогу Магілёва. Можна яшчэ раз глянуць. Б'юцца магілёўцы гераічна, за што атрымліваюць царскія падзякі і каштоўныя падарункі. Праз пэўны час Магілёў наведвае маскоўскі цар Алексей Михайлович Цішайшы. Напэўна, сустракаецца з гарадскімі ўладамі, якім дзячыць за вернасць. Але праходзіць усяго некалькі месяцаў і адбываецца першы буйны гарадскі канфлікт. 11 верасня 1655 года магілёўскія мяшчане выганяюць пастаўленага царом на пажыццёвую пасаду войта Мікалая Гелду. Пару слоў пра гэту асобу. Магілёвец, прадстаўнік прамаскоўскай партыі, імаверна з мяшчанаў. Адным з першых разам з Канстанцінам Паклонскім прыклаўся да царскай рукі і выказаў жаданне до конца жывата свайго верна служыць, за што атрымаў шмат прэферэнцыяў. Найперш шляхецкую годнасць. Таксама выпрасіў у цара маёмасць тых магілёўскіх шляхцічаў, якія з пачаткам вайны збеглі разам з сем'ямі ў глыб Вялікага княства Літоўскага. Звяртаўся да цара са словамі: «Пожалуй меня, холопа своего, для своего царского многолетнего здоровья, тою вербежскую державу, что владел Станислав Срединский, да дворишка, что держал Захарей Круковской в Могилеве городе у рынку, чтоб мне с женишкой и с детишками прокормиться и твою государеву службу служить. Царь-государь, смилуйся». Да слова, так званая вербежская держава – это маёнтак, плюс сяло Вербеж з млынам и 7 вёсак Могилёўскага павету. Теперь это вёска Чэрыкаўскага района Могилёўскай вобласці, 70 километров на паўднёвы захад от Могилёва. Але на гэтым Мікалай Гелда не спыняецца, працягваючы звяртацца да цара Алексея Михайловича Цішайшага, выпрошваючы граматы на чарговую, чужую маёмасць. У адным з лістоў падпісваецца як «Холоп твой Миколайко Кгелда». Неяк жалится цару, что, несмотря на привилей от твоего царского величества на державу вербежскую мне данной, не только что крестьяне тамошние должности и мало исполните и послушными быть и не хотели, но и паче вся строение, нарочно сделанное в уезде Вербеском, попалили, сами неведомо где поделись. И для того бью челом, милостивый государь, пожалуй меня дворишком в Черекове Войтовским с 8 волоками и с мельницей на время. И изволь твое царское величество повелеть и до воеводы города твоего царского величества Могилева грамоту дати, чтоб воров, которые мой двор убогой сожгли, сыскал и совершенное наказание учинил. Існуюць падставы, што тыя сяляне, якія спалілі пабудовы і збеглі, маглі паказачыцца або далучыцца да сялянскіх атрадаў, так званых шышоў. Ну, вось такі партрэт Мікалая Гелды складзены па тых звестках, што захаваліся. Вяртаемся ў верасень 1655 года. Магілёўцы без згоды з царскімі ўладамі ставяць войтам Пятра Казановіча, род якога паходзіў з магілёўскіх мяшчанаў, атрымаўшых шляхецкую годнасць і герб Гжымала. Дарэчы, вельмі аўтарытэтная асоба для гараджанаў. Ну, можна сказаць, што з магілёўскай знаці. Яго дзед Яраш Казановіч, магілёўскі радцы, у 1618 годзе быў удзельнікам бунта супраць наведвання Магілёва полацкім уніяцкім архіепіскапам і Асафатам Кунцевічам. Яго бацька Мяленцій Казановіч у свой час займаў пасаду магілёўскага лаўніка, уваходзіў у склад магістрата. Сам Пятро Мяленційевич, абазнаны ў гарадскіх справах, у магістраце займаў пасаду лаўніка. Адказны, адукаваны, навучаўся ў аршанскім калегіуме. Заможны, не самы бедны ў Магілёве, і гэта важна. Набывае кнігі, што на той час з'яўляецца паказчыкам эрудыцыі. Шматлікія кнігі будуць пералічаны ў інвентары маёмасці Пятра Казановіча, імаверна адразу пасля яго смерці. Адметна, што ў гэтым інвентары сярод шматлікіх
пабытовых рэчаў, рухомай і нерухомай маёмасці, разнастайнай дарагой адзежы, каштоўных упрыгожванняў, нямала агняпальнай і халоднай зброі, што натуральна для шляхціча. Шашка ў сярэбранай аправе, пазалочаная, камянямі упрыгожаная. Шашка зялёная ў сярэбранай аправе, пазалочаная. Шашка чорная ў сярэбранай аправе. Янчарка, 2 ружжы, 2 бандалеты, 2 пары пісталетаў, мушкет кнотавы, 2 старыя карабіны. Багаты арсенал. Вось такая асоба вылучаецца магілёўскай вярхушкай на пасаду войта. Таксама абіраюцца новыя бурмістры, лаўнікі і райцы. Заўважу, што абіраюць магілёўцы іх самі. «И говорили мне, войт Петр с товарищи, всем городом Могилевым, всякие люди выбрали нас ко государеву делу в ратушу и привели нас к кресту, а мы де того не хотели, выбрали нас миром». Цитата з данясення воеводы Василия Унковскага Алексею Михайловичу Тишайшему. А Гелду, які быў прызначаны на пасаду войта царом, запрашаюць на суд у ратушу. Відаць, ёсць за што. Магілёўцы тым часам, не звяртаючы ўвагу на скаргі царскага воеводы, выпраўляюць у Маскву дэпутацыю і дабіваюцца свайго. Алексей Михайлович Тишайшы пацвярджае прапанаваныя кандыдатуры. Оя! Нешта падобнае ўжо было ў гісторыі Магілёва, узгадалі 1606 год, калі магілёўцы звярталіся за праўдай да Жыгімонта III Вазы, але там былі ўнутраныя справы Рэчы Паспалітай. Цяпер гісторыя іншая. Атрымліваецца, што Пятро Казанович – галоўны калабарант Магілёва. Звяртаючыся ў пісьмовых зваротах да цара, з гэтага часу мусіць падпісвацца як «Войт Петрушка Мелешкавіч Козонович». А што вы хацелі? Такая традыцыя ў Маскоўі. Быў Пятро, стаў Пятрушка. У кастрычніку 1655 года Алексей Михайлович Тишайшы другі раз падчас вайны наведвае Магілёў. Яго сустракае Казанович разам з магістратам. Б'е чалом і адорвае падарункамі. Тканіны з аксаміта, шоўка, атласа, шэрсці, агулам 55 аршынаў, па-сучаснаму 38 з паловай пагонных метраў. Маскоўскі гасудар мусіць быць задаволены. Напэўна, што пацвярджае ўмовы, выданай Магілёву год таму назад жалаванай граматы. Здавалася, пытанне закрытае, але ж не. Цар адной рукой дае, а другой забірае. Парушае свае ж абяцанні, што воеводы не будуць умешвацца ў гарадскія справы. Государь велел отписать войту и ко всему правительству, велел стольника и воеводу князя Ивана Репнина с товарищей во всем слушать, во ўсім слухаться. Вось вам і захаванае самакіраванне. Што далей? Паглыбляецца канфлікт паміж новым магістратам і новапрызначанымі царскімі воеводамі Іванам Рапніным і Фёдорам Глебавым. Загады гэтых таварышаў, якія прадстаўляюць маскоўскую ўладу, рэгулярна ігнаруюцца. Перад вами красамоўная назва аднаго з дакументаў, датаванага лістападам 1655 года. Отписка могилевского воеводы князя Ивана Борисовича Репнина о том, что войт с товарищи его не слушают. Целовальников к приему казенного имущества не дают. Да слова «целовальник» – гэта прадстаўнік мясцовай выканаўчай улады, які мусіць выконваць загады воеводы. Перад прызначэннем на пасаду дае прысягу цару і клянецца, цалуючы крыж. Адсюль назва «целовальник». Далей, болей. Цяпер ужо незадаволена праваслаўнае духавенства Магілёва. Ёсць з чаго? Ігумен Куцейнскага манастыра, друкар, пісьменнік, рэлігійны асветнік Іаіль Труцевіч разам з манахамі, якія лічыліся ненадзейнымі ў лаяльнасці да новай царкоўнай улады, існуе такая версія, адпраўлены ў глыб маскоўскай дзяржавы. Кнігі, начынне, друкарню і настаўнікаў магілёўскай брацкай школы таксама вывозяць на ўсход. Там яны, напэўна, больш патрэбныя, чым Магілёву. Да слова, Труцевіч па дарозе памірае. Гэты канфлікт не перарастае ў адкрытую канфрантацыю, але асадачак астаецца. У дадатак прывяду цытату з магілёўскай хронікі Трафіма Сурты і Юрыя Трубніцкага пра лёс Іаіля Труцевіча, які праз свой вялікі аўтарытэт сярод праваслаўных магілёўцаў спрычыніўся да здачы Магілёва праціўніку. Яго, Труцевіча, маскоўскі цар з усёю браццяю манахамі і каштоўны алтар з Куцейнскай царквы, гадзіннік таксама, вывез за Маскву пад Вялікі Новгарад міль за 30 ад Новгарада, а ад маскоўскай сталіцы міль 120 на востраў, на возера, якое называецца Святым. Там жа за вялікія грошы маскоўскага патрыарха Нікана манастыр з замкам і горад, названы Валдаем, на беразе заклаў і польскімі людзьмі засяліў. Пад назвай польскія людзі, імаверна, меліся былыя жыхары ўсходняй часткі Вялікага княства Літоўскага.
Игумен Арест у сваіх знакамітых запісках напіша, што Труцевіч сам папрасіўся ў маскоўскага цара, каб яго выслалі разам з манахамі у глыб маскоўскай дзяржавы, бо баяўся помсты за здраду. Усё можа быць. Па адных звестках высланы, як ненадзейны, па іншых, па асабістаму жаданню, няхай так. Але навошта алтар, гадзіннік і іншую царкоўную маёмасць вывозіць з роднага краю, тым больш з Белай Русі, новадалучанай да маскоўскай дзяржавы, зямлі. У самім Магілёве таксама справы ідуць далёка не так, як некалі абяцаў у сваёй жалаўнай грамаце Алексей Михайлович Цішайшы. Казакі і маскоўскія служылыя людзі перманентна ўчыняюць рабункі, рабуюць не толькі месцічаў, але ж і гарадскую маёмасць. Цікавыя звесткі захаваліся ў чалабітнай гасудару ад былога магілёўскага войта таго самага Мікалая Гелды па справе крадзяжу гарадской маёмасці салдатамі, напісанай у кастрычніку 1655 года. Прывяду некалькі фактурных вытрымак з гэтага дакумента. В ночи в новом ряду, что от ратуши, воровские люди покрали погреба, взяли мирских ратушных денег 750 рублев, до моих Ермошкиных тарелей, и левков, и ортов, и чехов, и шелегов, и мелкой рухляди на 1000, на 30, на 5 коп. До речі, узгаданыя рублі 750 штук. Гэта цалкам верагодна першыя круглыя рублі манеты ў расійскай гісторыі. Летом 1654 года былі перачаканены з заходнееўрапейскіх талераў на маскоўскім манетным двары ў самым пачатку грашовай рэформы цара Алексея Михайловича. Спецыяльна для новадалучаных тэрыторый гетманскай Украіны, Літвы, Беларусі, дзе людзі ўжо даўно карысталіся грашыма еўрапейскага узору. Лагічна, што падобныя новыя манеты маглі трапіць і ў Магілёў, каб узняць прэстыж у вачах мясцовых калабарантаў. Датуль галоўная манета маскоўскай дзяржавы была дробненькая і выглядала падобнай на рыбіныя лускі. А вось новы рубель па вазе і пробе нагадваў знаёмы ўсім магілёўцам талер. Масавай чаканкі рубля ў Масквы не атрымалася. Хутка сцерліся штэмпелі. Зараз вядома ўсяго пра 40 экземпляраў, якія захаваліся. Нумізматычны рарытэт, каштуюць шалёныя грошы. Тарелі, пра якія піша Гелда, гэта, імаверна, талеры. Буйная срэбная манета на той час эталон еўрапейскай валюты. Ляўкамі называлі лёвендальдер, нідерландскія талеры з выявою і льва. Ортамі манеты наміналам 1/4 талера, чэхамі паўтаракі, 1,5 гроша. Шэлегамі дробную срэбную манету, а капа гэта уліковая адзінка роўная 60 літоўскім грошам. Падлічыў вагу скрадзеных манетаў, атрымалася, што злачынцы вынеслі больш за 25 кілаграмаў срэбра, вось так. Але вяртаемся да зместу дакумента. Гелда апавядае, што падчас начной засады на Ветренай уліцы магілёўцы затрымалі салдата Елисеева полку циклера Никонка Полетаев с железным ломом. И тот Никонка Полетаев в расспросе говорил, что он того нашего погреба не крал, а крал тот наш погреб того же полку солдат Артюшка Туленин, да Гораска Иванов, да Ивашка Кляус. И тот вор Артюшка Туленин пойман, и в той татбе винился с пытки, что он тот наш погреб и деньги крал с товарищи своими, и разделили деньги на трое. Акрамя грашовых наміналаў у гэтай чалабітнай узгадваюцца таксама скрадзеныя 2 пояса сребряных, да каралков 2 маткі сребрянымі пуговицы, а поясы женскія, 1 пазлацістой да 2 ланчушкі серебряныя. Згаданых злодзеяў затрымліваюць ад таго, што зломам, напэўна, адпускаюць. Ішоў сабе салдат па начному гораду з ломом. І што тут такога? Але Гелда жаліцца цару, што спачатку воевода садзіць тых 3 солдат за краты, а ныне государь те воры из тюрьмы выпущены. А почему те воры выпущены, и мы того не ведаем? Гэта толькі адзін выпадак, і гэта толькі пачатак. Наперадзе ў Магілёве яшчэ 5 доўгіх гадоў, калі па яго вуліцах будуць шнырыць чужыя вайскоўцы і не толькі з ламамі. З цягам ваенных дзеянняў настроі магілёўцаў змяняюцца. Сучаснік тых падзей, перакладчык польскага прыказа Крыстоф Боуш, у сваім дзённіку ахарактарызаваў гады знаходжання Магілёва пад царскай уладай як цяжкае ярмо. Напэўна, нешта ведаў. Знайшоў у магілёўскай хроніцы яшчэ адзін дробны, але красамоўны факт. У год 1659 прыцягнуліся да Магілёва 3 маскоўскія ваяводы, адзін з якіх Далгарукі. Гэты загадаў высекчы ў Магілёве сады, па якой прычыне няма вестак. Мо яблыкам кіслым, хто змесцічу, пачаставаў. Дарэчы, у горадзе моцна абвастраецца грашовая праблема. Манеты маскоўскай дзяржавы маюць зусім незайздросную рэпутацыю. Калі ў першыя гады вайны
Масква плаціла жалаванне сваім служылым людзям срэбнай манетай, у тым ліку пераробленымі заходнееўрапейскімі талерамі, то цяпер пераходзіць на выплату меднай манетай, якую прыраўноўвае па наміналу да срэбранай. Лагічна, што ў магілёўскіх гандляроў гэта выклікае абурэнне. Могилевские мещане и всяких чинов жилецкие люди медными деньгами не торгуют, за хлеб и харчи и за иное ни за что не емлют, піша московскому цару князь Борис Рапнін. Тым часам вайна маскоўскай дзяржавы супраць Рэчы Паспалітай працягваецца. Калі паглядзець на ваенна-палітычныя падзеі, якія адбываюцца ў ВКЛ вачыма умоўнага великалітоўскага патрыёта-магілёўца, то далёка не ўсе з іх могуць выклікаць аптымізм. Але надыходзіць 1660 год, які становіцца пераломным у гэтай працяглай вайне. Лета 1660 года. Пад палонкай да звання разбіта войска Івана Хаванскага, спынена аблога Ляхавіцкага замка, вызвалены Менск, Вільня абложана дывізіяй левага крыла войска ВКЛ, так званай жамойцкай дывізіі, якую замест захопленага ў маскоўскі палон польнага гетмана Вінцэнта Гасеўскага узначаліў абозны вялікі літоўскі Міхал Казімір Пац. Царскі гарнізон Вільні спаліў прадмесце горада і зачыніўся ў віленскім замку. Ліпень, пачатак жніўня 1660 года. Сапега і Чарнецкі пад мурамі Магілёва. Польская дывізія стаіць лагерам на гары ў Буйнічах, а сапежніцы размясціліся за Лупалавым. Сапега піша листы к войтам и бурмистрам и ко всему посполству и к черни многожды, чтоб они королю добили челом и ему гетману город Могилев сдали, и присылал многие листы. Аднак магілёўскі ротмістр Гелта, узгадываеце, былога магілёўскага войта, таго, што выклікалі на суд, стаў ротмістрам, узначальвае конны аддзел магілёўскай шляхты. Дык вось, Гелда з таварышамі і бурмістрамі гетманскія лісты перадае маскоўскаму ваяводзе Мацвею Палуехтаву, які са свайго боку прызывае магілёўцаў працягваць верна служыць цару, каб яны ні на какую шатасць не ўкланялись. Дым больш дывізіі Сапегі Чарнецкага не проста стаяць ля гарадскіх муроў, але ж рыхтуюцца вось проста зараз вяртаць Магілёў у склад Вялікага княства Літоўскага. Сапежанцамі праз Дняпро будуецца мост і так званы Тэд-Депон, адмысловае часовае палявое умацаванне. З мэтай спаліць мост і разбурыць Тэд-Депон аддзел маскоўцаў і ахвотнікаў гараджанаў робіць вылазку, але, як напісана ў магілёўскай хроніцы, сапегава войска, якое ішло ад Мышаковай гары, прыціснуўшы да берага, днём пасцінала ўсіх пад корань і патапіла. У той жа час жаўнеры Стэфана Чарнецкага паляць прадмесце і 3 царквы – Петрапаўлаўскую, Пакроўскую і Успенскую. Аблога Магілёва мусіць працягвацца. Тым часам пад Смаленскам завяршаецца фарміраванне новага маскоўскага войска ад 15 до 18 тысяч чалавек, якое узначальвае баярын князь Юрый Долгарукі. Аснову складаюць адборная дваранская конніца, так званыя маскоўскія чыны, элітныя атрады маскоўскага гарнізона, таксама новаствораныя рэйтарскія палкі. Сярэдзіна верасня 1660 года. Долгарукі вядзе свежае войска пад Магілёў, дзе мусіць злучыць свае сілы з украінскімі казакамі нежанскага палкоўніка Васіля Залатарэнкі, роднага брата, забітага падчас аблогі старога Быхава Івана Залатарэнкі, ваеннага злачынца, які ў першыя гады 13-гадовай вайны нарабіў шмат шкоды для Вялікага княства Літоўскага. У Залатарэнкі, імаверна, да 8 тысяч казакоў. Нярэдка ў крыніцах сустракаецца лічбы 20 тысяч, нават 40 тысяч, але яны відавочна завышаныя. У гэты ж час ваявода Іван Хаванскі, які прагне рэваншу за палонку, назапасіўшы сілы ў Полацку, зараз пад яго сцягамі 5 тысяч байцоў, таксама вырушвае на кірунку Падняпроўя. Пры аб'яднанні гэтых трох груповак праціўнік будзе надзвычай моцны, больш за 30 тысяч. Таму яго трэба біць па частках, не чакаючы, пакуль вораг падойдзе да Магілёва. Да Сапегі Чарнецкага далучаецца жамойцкая дывізія Міхала Казіміра Паца, Харугвы Александра Полубінскага і атрады добраахвотнікаў Дзяніса Мурашкі, Александра Русецкага, Самуэля Аскіркі, Самуэля Кмітіча. Агульная колькасць па розных звестках ад 12 до 17 тысяч жаўнераў. Аб'яднанае войска пасля некалькіх дзён знаходжання паміж Магілёвым і Шкловам пераходзіць на левы бераг Дняпра. Тым часам Юрый Долгарукі спыняецца на адлегласці 40 вёрстаў на ўсход ад Магілёва, становіцца спачатку лагерам каля вёскі Гасподы, цяпер гэта вёска Первомайск, так замацавалі гэту назву і ў беларускай транскрыпцыі, перайменавалі ў 1939 годзе. Ну вядома ж, якія гасподы могуць жыць у беларускай вёсачцы? Первомайцы гучыць больш лагічна.
Дык вось, вяртаемся ў сярэдзіну 17 стагоддзя. Далгарукі спачатку спыняецца каля гасподаў, а затым пасля паспяховага боя з перадавымі велікалітоўскімі польскімі харугвамі перамяшчае свой абоз да вёскі Губарава, дзе замацоўваецца. Да слова, вёскі гэтай ужо няма. На сучаснай карце проста вышыня 193. Напэўна, што чакае падмогу, але не проста чакае, але і сам рыхтуецца да бітвы. Вырабляюцца рагаткі, мабільныя палявыя ўмацаванні са сшэпленых паміж сабой кароткіх пік або завостраных калоў. Такія драўляныя супрацькавалерыйскія вожыкі, якія падчас палявога боя могуць перасоўвацца салдатамі перад фронтам пяхоты з мэтай адбіцця атак кавалерыі. Гэтыя прыстасаванні увекавечыў на сваёй карціне, прысвечанай менавіта бітве на рацэ Басе, таксама аднаму з яе герояў, Стэфану Чарнецкаму, наш зямляк, жывапісец-баталіст Януарый Сухадольскі, ураджэнец Гародні, выпускнік Свіслацкай гімназіі. Вяртаемся на поле вырашальнай сечы, якая неўзабаве пачнецца. Некалькі дзён паміж непрыяцелямі, лагер якіх раздзяляе забалочаная рачулка Бася, адбываюцца дробныя сутычкі і артылерыйскія дуэлі. Вось-вось мусіць развярнуцца вырашальная сеча, якая ўвойдзе ў гістарыяграфію як бітва на рацэ Бася. Бітва за Магілёў. Менавіта на Басе мусіў быць вырашаны лёс гэтага стратэгічна важнага горада Літвы-Беларусі. Пасля плануемага вызвалення Магілёва павінен адкрыць свае брамы Смаленск, а затым адбыцца выхад войскаў на ўсходнія межы Вялікага княства Літоўскага. Там і вайне канец. Але гэта толькі план. Ноч з 7 на 8 кастрычніка 1660 года. Вялікі гетман літоўскі Павел Ян Сапега пад прыкрыццём цемры выводзіць аб'яднанае войска за Басю на вялікае поле каля вёскі Вуглы. У цэнтры баявога парадку шыхтуюцца велікалітоўскія харугвы самога Сапегі. На правым фланзе польская дывізія Чарнецкага, на левым велікалітоўская жамойская дывізія Паца, якая ўзмацняецца харугвамі дасведчанага военачальніка Александра Гілярыя Палубінскага. У тыле за галоўнымі сіламі ў якасці рэзерва некалькі добраахвотніцкіх харугаў Дзяніса Мурашкі, узмоцненыя свабоднай чэляддзю, якая падзелена на невялікія аддзелы. Выкопваюцца шанцы, акопы, абсталёўваюцца пазіцыі для гармат. Раніцай усё гатова да бітвы. Вялікі гетман літоўскі накіроўвае ў бок лагера маскоўскага ваяводы Сурмача, які на сваёй доўгай драўлянай трубе сурме заклікае праціўніка на бой. А поўдні маскоўскія палкі выходзяць з лагера, шыхтуюцца. Далгарукі асабіста ўзначалівае левае крыло сваёй конніцы, выставіўшы элітную кавалерыю наперад. Правы фланг узначалівае Восіп Сукін. Тут пяхота з гарматамі высоўваецца наперад. У цэнтры, традыцыйна для маскоўскага войска, размяшчаюцца галоўныя сілы пяхоты, салдаты і маскоўскія стральцы. Камандаванне пяхоты, імаверна, ускладзена на генерал-майора Уільяма Драмонда. Гучаць першыя выбухі гарматаў. Пачынаецца бітва. Аб'яднанае войска мае значны поспех на флангах. Менавіта там, пасля зацятых баёў, разарваныя шыхты праціўніка. Царскія ратнікі ўцякаюць да свайго лагеру, губляючы артылерыю, баявыя сцягі жаўнераў, якія гінуць або трапляюць у палон. Тым часам у цэнтры маскоўцы адбіваюць удар велікалітоўскай конніцы і самі пераходзяць у контрнаступленне, якое мае пэўны поспех. Пад Сапегай забіты конь. Вялікія страты нясе сапежынская пяхота, бітва зацягваецца праз кароткія перапынкі, успыхваючы з новай сілай. Удзельнік бітвы, шляхціц з Гарадзеншчыны, Ян Пачобута-Дляніцкі, які зараз б'ецца з ворагам у складзе гусарскай харугвы, пазней напіша ў сваіх мемуарах. Гэтая крывавая бітва, якая адбывалася паміж немалымі войскамі, працягвалася да цёмнай ночы, мала паказаўшы фартуны і тым, і другім. Так толькі, што мы ім разграмілі флангі і сагналі іх з поля, а іх сярэдзіна засталася цэлая і вярнулася з немалою перамогаю, моцна пакалашмаціўшы нашу пяхоту і ўзяўшы цяжкую гармату. А гэта ўсё з-за няўмельства кавалерыі, якая пры адступленні сваю ж пяхоту патаптала коньмі, з-за чаго і сябе нагубілі, і пяхоты, і гармату страцілі. Хаця і нашы ўзялі 7 маскоўскіх гарматак і 15 харугаў, а нашых Масква ўзяла 2. Нагадаю, што Сапега перад бітвай часткай сваіх сіл казацкімі і драгунскімі харугамі Палубінска ўзмацніў левы фланг аб'яднанае войска, падчас сечы дапамог 2 харугамі Чарнецкаму, які біўся на правым фланзе. Пад вечар палявыя баі скончаны. Войска Далгарукага зачыняецца пад аховай сваіх лагерных умацаванняў. Поле бітвы, якое паступова накрывае цемра, застаецца за аб'яднанымі сіламі Сапегі. На ўскрайках пабоішча распалены вялікія вогнішчы. Выносяць да абозу сваіх і чужых параненых, збіраюць целы забітых,
Не забываюць пра палявыя трафеі. Паўсюль чуюцца перадсмяротныя крыкі і стогны людзей і жывёл. Сярод наваленых конскіх і чалавечых трупаў кульгаюць асірацелыя коні, якія страцілі сваіх гаспадароў падчас боя. Сабраўшы трафеі, дывізіі Сапегі, Паца і Чарнецкага перапраўляюцца праз раку Бася і вяртаюцца да сваіх абозаў. Дробныя баявыя сутычкі працягваюцца і надалей, але галоўная бітва ўжо адбылася. Страты немалыя з абодвух бакоў. Па праціўніку сустракаюцца розныя лічбы, ад 3 до 4 тысяч згодна польскіх крыніц. Па версіі сучаснага расійскага гісторыка Ігара Бабуліна, страты маскоўскага войска за 4 дні баёў 24, 25, 26, 28 верасня склалі 1099 чалавек, 384 забітымі, 522 параненымі, 193 палоннымі або знікшымі без вестак. Таксама вядома пра некалькі дзясяткаў маскоўскіх ратнікаў, якія ўцяклі з поля боя, распаўсюджвае па дарозе панічныя звесткі пра знішчэнне войска Далгарукава. Некаторыя групы дабеглі ажно да Смаленску. Там іх адловяць і адвязуць у лагер царскага ваяводы, дзе паказальна пакараюць. Найбольш крыклівых павесяць на шыбеніц, а іншых, адлупцаваўшы батагамі, вярнуць у свае аддзелы. Гэта будзе ў лагеры пад Магілёвам, куды пасля бітвы накіруюцца Далгарукі. Вялікія ахвяры і ў аб'яднаным войску Рэчы Паспалітай. Па ўспамінах Пачобута Адляніцкага гэты дзень, заліты крывёю, паклаў на месцы шмат годных маладых людзей і сыноў мілай айчыны, якіх і палічыць цяжка. Ёсць усе падставы сцвярджаць, што нашыя страты атрымліваюцца большымі, чым у праціўніка, каля 1500 чалавек, забітымі, параненымі, палоннымі. Актыўныя баявыя дзеянні ў раёне ракі Бася прыпынены. Юрый Далгарукі займае глухую абарону ў лагеры, які працягвае умацоўваць і пасіўна чакае дапамогі ад Івана Хаванскага і Васіля Залатарэнкі. Між іншым, Хаванскі, які выйшаў з Полацка на чале 5000-нага войска, не спяшаецца. Зыходзячы з абставінаў, ён вырашае закрыцца ў Чарэі, адкуль плануе праводзіць дыверсіі ў тыле велікалітоўскіх сілаў. Наша выведка працуе добра. Сапега і Чарнецкі незаўважна для Далгарукага па чарзе пакідаюць свае пазіцыі на Басі і імкліва рушаць на сустрэчу з Хаванскім. Пільнаваць напужанага Далгарукага застаецца жамойская дывізія Паца і Харугвы Палубінскага. 27 кастрычніка 1660 года. У буйным баі пад Талачынам разбіты перадавы атрад маскоўцаў. Сапега і Чарнецкі падыходзяць да Чарэі, дзе зачыніўся Хаванскі, якую рыхтуюцца штурмаваць, але не паспяваюць. Чаму? Як напісаў расійскі гісторык Олег Курбатаў, пад націскам сваіх ратнікаў князь Хаванскі быў вымушаны пакінуць свой лагер і са стратай артылерыі адысці да Полацка. Іван Тараруй Хаванскі сыходзіць ціха, пад покрывам ночы, пакінуўшы праціўніку частку свайго абоза, каб не абцяжарваў хуткасці ўцёкаў. Па гэтай жа прычыне іншай паралельнай дарогай выпраўлены абозік з гарматамі. Сапега, убачыўшы, што непрыяцель, падмазаўшы пяты, пакінуў Чарэю, дасылае пагоню. Першым дагнаны і захоплены абозік з гарматамі. Пазней Іван Хаванскі будзе пісаць цару: «И шли мы отводом оборонной рукою 50 верст днем и ночью, а неприятель за нами шел, а твои ратные люди шли, отстреливаясь». Маскоўцы адбіваюцца на працягу ўсёй дарогі да Полацка і пачкамі трапляюць у палон. І шараговыя, і палкоўнікі. Да Полацка царскае войска вяртаецца моцна пашматаным. Навогул, за час гэтага пераходу групоўка Хаванскага амаль зусім страчвае баявы дух і кідаецца ў паніку ад адной толькі чуткі пра наближение войска Рэчы Паспалітай. «Не видев неприятельских сабель, бегут неведомо от кого, не устояться немало», скардзіцца цару маскоўскі ваявода. У той час, калі Сапега з Чарнецкім гоняць Хаванскага да Полацка, Пац і Палубінскі незаўважна знімаюць свае харугвы з пазіцыю на Басі, перапраўляюцца праз Дняпро і накіроўваюцца да Шклова. Што тым часам робіць Юрый Далгарукі? Выяўляе, што непрыяцельскія войскі некуды зніклі, праводзіць агляд войска, піша маскоўскаму цару справаздачу пра сваю перамогу над ворагам і рушыць да Магілёва. Хто насамрэч перамагае ў бітве на Басі, а абодва бакі прыпісваюць перамогу сабе. Цытата з запісак ігумена Арэста. Таго ж 1660 года Далгарукі, расійскі палкаводзец, меў бітву з Чарнецкім і Сапегаю на рацэ Басе, у павеце Чаусаўскі. На гэнай бітве пераможаны Далгарукі.
Значная частка сучасных гісторыкаў усё ж лічыць, што аніводны з бакоў не дасягнуў пастаўленых мэтаў і фіксуюць нічыю. Напэўна, у нечым і маюць рацыю, але ж трэба прызнаць, што стратэгічная ініцыятыва, перахопленая летам 1660 года перамогай пад Палонкай, застаецца за рэччу паспалітай і пасля бітвы на рацэ Басе. Пачатак лістапада 1660 года. Вялікі гетман літоўскі Павел Ян Сапега дасылае да царскага ваяводы Юрыя Далгарукага, які пакуль знаходзіцца пад Магілёвам, ганца з прапановай заключыць часовае на 8 тыдняў перамір'е. Прапанова прынятая. Далгарукі, пакінуўшы частку ўзброенай сілы 780 чалавек для ўзмацнення царскага гарнізона ў Магілёве, вяртаецца да Смаленска. Перад тым у Магілёў пад Дняпры са Смаленска прыходзяць 3 дзясяткі стругаў, пласкадонных парусна-вяслярных рачных суднаў з хлебам і гарматнымі запасамі. Дарэчы, дабіраюцца не без праблемаў. Атакаваны каля Шклова велікалітоўскімі суднамі, якія здолелі захапіць 3 стругі з запасамі і знішчыць 2 дзясяткі салдат праціўніка. Лістапад-снежань 1660 года. Дывізіі Сапега, Паца і Чарнецкага уладкоўваюцца на зімовыя кватэры. Частка за Дняпром, частка на поўдзень ад заходняй Дзвіны. Адносна актыўныя баявыя дзеянні працягваюць толькі партызанскія атрады добраахвотнікаў-валанцёраў ды аддзелы шышоў. Дарэчы, прыблізна ў гэты час пад Чуднавым украінскае Палессе, аб'яднаным польска-татарскім войскам, акружана і разгромлена 15-тысячная царская армія баярына Васілія Шараметьева. Большая частка палкоў войска Запарожскага разам з гетманам Юрыем Хмельніцкім прыносіць прысягу каралю Рэчы Паспалітай. Маскоўскі ўрад амаль гатовы адмовіцца ад працягу далейшай барацьбы за Украіну і рыхтуецца да вываду сваіх гарнізонаў з яе гарадоў. Навіна аб чуднаўскай катастрофе царскага войска хутка далятае да Літвы, Беларусі, у тым ліку і да Магілёва. Студзень 1661 года. Магілёў. Вось мы і наблізіліся да галоўнай тэмы сённяшняй лекцыі размовы – магілёўскага паўстання. Усё, што было агучана вышэй, можна лічыць перадумовамі гэтай знакавай падзеі. Усё паспелі запісаць тады, каб аднавіць свае сілы для прагляду другой часткі гэтага працяглага і насычанага інфармацыі роліка, прапаную зрабіць невялікую паўзу, падчас якой павольна і уважліва разгледзець карціну беларускага мастака Паўла Татарнікава, прысвечаную падзеям магілёўскага паўстання. Зробім гэта пад акампанемент сімфанічнай паэмы «Літоўская рапсодыя». Гэты твор кампазітара Мечслава Карловіча, які нарадзіўся ў Вішнева на Гарадзеншчыне, заснаваны на рэальным народным матэрыяле нацыянальных мелодыяў Літвы і Беларусі. Адпачываем, п'ем каву, гарбату, іншыя напоі, а затым працягваем прагляд.
Студзень 1661 года. Магістрат Магілёва распрацоўвае план гарадскога паўстання супраць царскай улады. У магістраце збольшага тыя самыя людзі, якія летам мінулага года разам з маскоўскімі ратнікамі баранілі свой горад падчас аблогі дывізіямі Сапегі і Чарнецкага. Тыя самыя, што атрымлівалі пісьмовыя прапановы ад вялікага гетмана літоўскага вяртацца на бок Рэчы Паспалітай. Дарэчы, для паспяховага паўстання тады былі зусім неблагія ўмовы. Дастаткова было захапіць і адкрыць гарадскія брамы ды ўтрымацца да падыходу велікалітоўскіх і каронных харугаў, якія былі зусім побач. Але ж не рашыліся. А цяпер, калі спадзявацца можна толькі на свае сілы, калі нельга разлічваць на дапамогу ні рэгулярнага войска, якое на зімовых кватэрах, ні на добраахвотніцкія атрады або аддзелы мясцовых шышоў, з якімі няма сувязі, нягледзячы на ўсё гэта, раптам вырашана паўстаць. Няўжо так дастала новая ўлада, што няма больш сілаў цярпець? Дарэчы, гэта прычына, як галоўная, будзе агучана амаль ва ўсіх захаваўшыся крыніцах, прысвечаных магілёўскаму паўстанню. Дастала, надакучыла, абрыдла. Самым першым, увосень 1662 года, пра гэта абрыдла, узрушаны аповедамі саміх магілёўцаў, вельмі красамоўна і метафарычна узгадае Аўгустын Мерпер. І так доўгі час, бачачы сябе у грэбаванні ў масквіцян, якія звар'яцелі ад свайго шчасця ў прыніжэнні і заняпадзе, ён, Магілёў, абцёр свае бескарысныя слёзы і, натхніўшыся помстай, склаў замову. Веспасіян Кахоўскі, таксама сучаснік падзей, у 1688 годзе напіша: каб адпомсціць за свае крыўды, магілёўцы прысягнулі за знішчэнне Масквы. У запісках ігумена Арэста, магілёўскага летапісца, які жыў у першай палове 19 стагоддзя, чытаем: на працягу 7 гадоў расійскае войска, якое, стоячы на кватэрах, прычыняла жыхарам магілёўскім розныя крыўды, за якія выйшлі нарэшце з цярпення і ўчынілі таемную змову збіць усё расійскае войска, якое знаходзілася ў Магілёве. Генерал-майор Михаил Бескарніловіч у сваёй кнізе «Исторические сведения о примечательнейших местах в Белоруссии» палічыць, што для гэтай гнюснай справы гарадскога мяцежа магілёўцаў падштурхнулі самі маскоўцы. Надо сказать, что расположенные на квартирах в Могилеве русские солдаты с жителями обходились грубо, ежедневно чинили им разные обиды, от которых нигде не находили для себя управы и защиты, хотя и неоднократно жаловались. Сучасны расійскі гісторык Олег Курбатаў зробіць акцэнт на іншых прычынах паўстання. Ледзь атрымаўшы вестку аб роспуску арміі князя Далгарукава, паўсталі мяшчане Магілёва, якія перабілі пакінуты баярынам рускі гарнізон і здалі горад палякам. Відаць, паражэнне Шарамецева на Ўкраіне і пераход войска запарожскага пад уладу караля канчаткова перацягнулі сімпатыі гараджанаў на бок Рэчы Паспалітай, і яны з такой самай рашучасцю выступілі супраць цара, як некалі стаялі супраць Яна Казіміра і гетмана Януша Радзівіла. Безумоўна, што змена сімпатый гараджанаў звязана з пераломам на фронце. Значная частка гарадоў ВКЛ вяртаецца пад уладу караля і вялікага князя літоўскага, і тут нават не пра сімпатыю да пераможцаў, але больш пра страх. Страх за магчымае пакаранне, якое немінуча чакае горад за дзяржаўную здраду, дастанецца на гарэхі ўсім, і вярхушкі і гарадской чэрні. Вялікую ролю ў змене настрою магілёўцаў таксама аказвае значнае пагаршэнне умоваў іх жыцця. Новая ўлада няздольная вырашыць харчовае пытанне ў горадзе, не можа гарантаваць бяспеку магілёўскім купцам, не ў стане спыніць рабаванне месячаў сваімі ж салдатамі. У дадатак у горадзе моцна паслабляецца прамаскоўская партыя, мяшчанаў шляхты. Не выключаю, што значная частка гэтых людзей, якія да канца былі гатовы ісці з царом, скончылася фізічна. Мы ўжо згадывалі выпадак, калі ў жніўні 1660 года падчас аблогі горада аб'яднаным войскам Рэчы Паспалітай для знішчэння пабудаванага сапежанцамі моста і тэт-дэпо на адмыслова палёвага ўмацавання разам з аддзелам маскоўцаў зрабіў вылазку атрад захвотнікаў гараджанаў. Усе былі пасечаны і падтоплены ў Дняпры. У снежні 1660 года пакінуў горад і былы магілёўскі войт Мікалай Гелда. Узгадваеце гэту асобу? Дык вось, Гелда, імаверна, з часткай прамаскоўскі настроеных магілёўцаў далучыўся да войска ваяводы Далгарукага. Магчыма, адчуў змены настрою гараджанаў і вырашыў рэціравацца. Аддадзім яму належнае. Не хістаўся, як іншыя месцічы Магілёва, да канца застаўся верным царскай прысягі. Вельмі хутка атрымае ў Маскве чын палкоўніка, а праз
пару-тройку гадоў складзе сваю галаву за цара бацюшку. Сілы бакоў. Праціўнік. Моцны гарнізон, на чале якога два ваяводы – Мацвей Палуехтаў і Сямён Гарчакоў, а таксама галава стралецкі Сямён Чэкін. Колькасць жаўнераў. Самая вялікая і распаўсюджаная лічба, якая сустракаецца ў публікацыях, у тым ліку ў знакамітай кнізе расійскага генерал-майора Михаіла Бескарніловіча, выдадзенай ў 1855 годзе, 7000 чалавек. Польскі гісторык Веспасіян Кахоўскі ў 1688 годзе ў сваіх успамінах узгадвае пра 2000. Аўстрыйскі барон, вандроўнік і дыпламат Аўгустын Мейерберг, які ў верасні 1662 года вяртаўся пасля падарожжа ў Масковію дамоў праз Беларусь, наведаў Магілёў, дзе ад саміх магілёўцаў пачуў і запісаў аповед пра паўстанне, якое адбылося ўсяго 1,5 гады таму назад. Дык вось, Мейерберг напісаў, што ў дзень паўстання ў Магілёве знаходзіліся 960 чалавек маскоўскай гарадской стражы. Сучасны расійскі гісторык Ігар Бабулін у сваіх разліках спасылаецца на звесткі разраднага прыказа, згодна якіх у студзені 1661 года ў склад царскага гарнізона ў Магілёве уваходзілі халмагорскія гардавыя стральцы прыказа, Сафона Чэкіна каля 480 чалавек, салдаты палкоў новага строю каля 380 чалавек, стральцы 4 пераяслаўскіх прыказаў 650 чалавек, 100 рэйтараў і 30 чалавек магілёўскай шляхты. Агулам каля 1640 чалавек. Яшчэ адна новая лічба. Але ж адносна нядаўна у адным з расійскіх архіваў была выяўлена надзвычай важная інфармацыя пра аб'яднаны атрад салдат і стральцоў, 400 чалавек, узмоцнены магілёўскімі шляхцічамі, каля 60 вершнікаў, які 31 студзеня, роўна за дзень да паўстання, будзе адпраўлены в пасылку з Магілёва ў Бялынічы. Як бачым, колькасць шляхты падвоілася, можа, выскраблі па магілёўскіх сусеках усіх, хто застаўся верным Маскве. Зарабіўшы нескладанае арыфметычнае дзеянне, атрымліваем 1180 чалавек, блізка да лічбы, якую згадываў Мейерберг. Тую зафіксаваную ў дакуменце лічбу і бяром за аснову 960 чалавек. Гэта колькасны склад царскага гарнізона менавіта ў дзень паўстання. Цяпер пра колькасць саміх паўстанцаў. Тут пра дакладныя лічбы казаць цяжка. Згодна рэвізіі 1661 года ў Магілёве налічваецца 2940 дамоў хрысціянаў. Імаверна, што многія двары пустыя. Вайна. Колькасць насельніцтва па падліках беларускага гісторыка Васіля Мялешкі складае каля 15 000 жыхароў. Важная акалічнасць пры ацэнцы сілаў паўстанцаў. Наяўнасць у Магілёве соценнай арганізацыі мяшчанства, сістэмы мабілізацыі мяшчанаў для абароны горада. Сотні узначальваюцца сотнікамі, якія мусяць інфармаваць магістрат аб праблемах сваіх мяшчанаў, а ў ваенны час арганізоўваць сваіх падначальных для барацьбы з ворагам. Сотні дзеляцца на дзясяткі, якімі кіруюць дзясятнікі. Нез'яўленне ваенабязанага мяшчаніна па сігналу караецца штрафам або працамі на гарадскім валу. Вядома, што перад вайной у Магілёве было 17 сотняў, сфармаваных па тэрытарыяльнаму прынцыпу: слабадская, лупалаўская, грыўлянская, троіцкая, нагорская і іншыя. Адзначу, што ў сотні заўсёды запісваліся і мясцовыя габрэі, якіх было нямала, але не ў нашым выпадку. Мы памятаем, што з імі зрабіў Канстанцін Паклонскі ў 1654 годзе. Мяшчане, якія ўваходзілі ў сотні, мусілі мець зброю, а ў больш заможных агняпальнае, у іншых толькі халоднае. Лагічна, што гарадское апалчэнне ў баявой гатоўнасці саступала прафесійным вайскоўцам на полі боя, але ж у родным горадзе узброеныя месцічы павінны былі адчуваць сябе больш чым упэўнена. Такім чынам, па трывозе можна было вельмі хутка сабраць больш за 1500 узброеных гарадскіх байцоў. Галоўны арганізатар і кіраўнік паўстання Войт Пятро Казановіч, і гэта лагічна. А далей усё па ранжыру: бурмістры, райцы, лаўнікі, іншыя прадстаўнікі гарадской вярхушкі, а таксама сотнікі і дзясятнікі. Добрым падмацаваннем для паўстанцаў мусяць стаць 3 сотні ваенапалонных, у тым ліку захопленых падчас бітвы на рацэ Басе, якія ўтрымліваюцца ў мясцовай турме. З імі наладжана сувязь. А таксама калоднікі, тыя, каго арыштавалі і асудзілі за розныя цывільныя злачынствы. Ёсць шанец змыць свае грахі перад горадам крывёю. Безумоўна, пры падрыхтоўцы плана паўстання наяўнасць прафесійных вайскоўцаў, якія пакуль за кратамі, таксама улічваецца. Такім чынам, галоўныя сілы паўстанцаў могуць складаць прыкладна да 2000 чалавек. Ці існуе разлік на дапамогу ў паўстанні гарадскіх нізоў?
Імаверна, што так, чаму б чэрні не паўдзельнічаць у рабаванні нарабаванага? Наўрад ці гэтая катэгорыя магілёўцаў хварэе на піетэт перад маскоўскімі салдатамі, стральцамі, думаю, зусім наадварот. Таму кіраўнікі паўстання, напэўна, разлічваюць, што шэрагі паўстанцаў дапоўняцца 1002 гарадскіх беднякоў. Як пазней будзе ўзгадваць Мейерберг, у Магілёве на той перыяд каля 4000 чалавек былі здольныя насіць зброю. Ход паўстання. 31 студзеня 1661 года. Раніца. З Магілёва у напрамку Бялынічы ўваходзіць аб'яднаны атрад. 400 маскоўскіх ратнікаў і 60 магілёўскіх шляхцічаў. Дакладныя мэты гэтага пахода нам невядомы. Безумоўна, што ў падрыхтоўцы гэтай акцыі прымае ўдзел Войт разам з магістратам. Не выключаю, што харугва магілёўскіх шляхцічаў з мяшчанамі выпраўлена ў гэты паход невыпадкова, каб не перашкодзілі ў рашаючыя хвіліны, калі ў горадзе пачнецца задуманае. Цяпер палепшыліся і суадносіны бакоў. На аднаго царскага ратніка як мінімум 2 паўстанцы, сярод якіх будуць і вызваленыя з-за кратаў жаўнеры велікалітоўскага і кароннага войска. Нармальны расклад. Плюс яшчэ нечаканасць, але аб усім па парадку. Па версіі польскага гісторыка, паэта і пісьменніка Веспасіяна Кахоўскага, выхад маскоўцаў за гарадскія муры быў справакаваны паўстанцамі. Паводле яго апісання атрымалася такая даволі дзіўная гісторыя. Вось яна. З Магілёва выходзяць некалькі месцічаў для суправаджэння скаціны, кароваў з цялятам, іншай хатнія жывёлы, можа, папасвіць на траўцы вырашылі зімой, проста прагуляцца за горадам, або павезлі на продаж у бліжэйшае мястэчка, мо нават і ў Бялынічы. Гэта мае несур'ёзныя заўвагі. Але ж працягваем пераказ Кахоўскага. Раптам тыя месцічы, якія адышлі ад горада, вяртаюцца і пачынаюць голасна крычаць, што палякі і Літва напалі на іх, кідаюцца да гарадскіх валоў, лямантуючы, каб Масква іх ратавала. Маскоўцы адчыняюць брамы і высыпаюць гуртам, сягаючы ўдалячынь за нябачнымі палякамі і Літвой. У гэты час магілёўцы зачыняюць брамы і пачынаюць секчы на вуліцах тых ратнікаў, хто застаўся. А затым, калі маскоўцы тыя, што выскачылі за гарадскія муры, вяртаюцца, то іх не пускаюць, а расстрэлююць з валоў. Вось такая гісторыя. Звяртаемся да іншай версіі, больш вядомай і зафіксаванай у энцыклапедычных выданнях. Ноч з 31 студзеня на 1 лютага 1661 года. Магілёў спіць. Спяць і ратнікі маскоўскага гарнізона, раскватараваныя па дамах магілёўцаў. А вось гаспадары хат бадзёраць, выконваюць загад сваіх сотнікаў і дзясятнікаў, выводзяць агняпальную зброю сваіх кватарантаў з баявога стану, выкручваюць крэмені з ружаў стральцоў, пра гэта напісана ў магілёўскай хроніцы, або іншым чынам псуюць варожую зброю, сярод якой, напэўна, пераважае кнотавая, найбольш распаўсюджаны на той момант у войску Алексея Михайловича. Аперацыя праходзіць паспяхова, ніхто не прачнуўся, нікога не схапілі за руку. Можна ісці спаць. Раніца. Наперадзе дзень святога Трыфана. Народна-хрысціянскае свята. Напэўна, шмат хто плануе наведаць мясцовыя цэрквы. Арганізацыйнае ядро паўстанцаў, магістрат у поўным складзе, паступова збіраецца ў драўляным будынку гарадской ратушы. Пад зімовай вопраткай не цяжка схаваць падрыхтаваную да боя зброю. Да слова, той будынак, пра які размова, не захаваецца на малюнку ратуша, якая будзе пабудавана пазней, у 1681 годзе, на іншым месцы. А вось гарадскі рынак той самы, побач з ратушай. Менавіта тут мусіць завязацца галоўнае дзейства. Поўдзень. Б'юць царкоўныя званы, запрашаючы прыхаджанаў на службу. Можна выказаць здагадку, што ў гэты самы час царскія ваяводы і іншыя высокія чыны займаюць ганаровыя месцы ў багаяўленскай брацкай царкве. На рынку з'яўляюцца салдаты, якія по свайму абыкновению толпами прохаживая затрагивают торговок, другие хватают у них калачи, по-нашему булки. Процягнем аповед, цитуючи Михаила Бескорниловича на мове оригинала. Торговки зашумели. На рынке поднялся крик. Из ратуши выбежал бургомистр Иосиф Леонович, с ним все члены магистрата с саблями в руках бросились на безоружных солдат и начали их рубить, крича «Пора! Пора!». В это время ударили в вечевой колокол, его звон был условным знаком к убийству. Из домов выбежали мещане, вооруженные кто чем попало, повсюду виднелись сверкающие над головами сабли, бердыши, топоры, ломы.
Бывшие на рынке солдаты, хотя безоружные, мигом соединились между собой, дружно ударили на нападавших и отнятым у них же оружием произвели между ними кровавую сечу. Храбрость наносила смерть, отчаяние придавало силы уставшей руке. Площадь покрылась трупами. Солдаты одолели, но ненадолго. Граждане отворили тюрьмы, выпустили колодников и пленных. Те, соединяясь с гражданами, напали на россиян. Видя свою малочисленность среди площади, наполненной народом, ожидая неизбежной смерти, солдаты решились дорого продать свою жизнь. Их удары были тяжки, смертельны, израненные бились до изнеможения. Наконец, подавленные множеством, пали. Исключая воевод и нескольких офицеров, все были убиты. Только один рядовой Сила спасся от смерти, и то потому, что тогда же записался в Могилевские мещане. Конец цитаты. На самой справе вядома пра 150 маскоўскіх ратнікаў, якім удалося вырвацца з паўстаўшага горада і захаваць свае жыцці. Дабеглі да Рослава, адкуль паведамілі сумную для маскоўскага цара навіну. Могилевские мещане изменили, а ратных людей в Могилеве всех порубили. Дарэчы, цалкам верагодна, што лічба 960, якую пачуў і зафіксаваў Аўгустын Мейерберг, не ўлічвае гэтых маскоўцаў, якія здолелі выратавацца. Магчыма, што магілёўцы пасля вызвалення свайго горада, зводзячы дэбет з крэдытам, падлічылі толькі тых царскіх ратнікаў, цела якіх пахавалі ў горадзе, а таксама палонных, якіх было няшмат. Але гэта толькі версія, згодна якой колькасны склад гарнізона па стане на 1 лютага мог дасягаць 1110 чалавек. Вяртаемся ў Магілёў. 1 лютага 1661 года. Аўтар магілёўскай хроніцы, узгадваючы дзень паўстання, піша пра красамоўны факт аб тым, што бурмістр, які выскачыў з ратушы на плошчу, быў узброены палашом ката, тым самым, якім па рашэнні суда злачынцам секлі галовы. А ў запісках ігумена Арэста удакладняецца, што прозвішча таго бурмістра было Леанович, які з катаўскім мечам выбег з ратушы, перахрысціўшыся, крыкнуў «пара-пара», пасля чаго нехта з гараджана ударыў вечавы ратушны звон, абвяшчаючы трывогу. Тое, што адбылося далей, вы ўжо ведаеце. Вынікі. Спачатку пра страты. Імаверна, што страты праціўніка склалі ад 800 до 900 чалавек забітымі. У палон былі захоплены абодва ваяводы, некалькі афіцэраў і чыноўнікаў, прадстаўнікоў царскай адміністрацыі, якіх, оковав железо, посадили в тюрьму, а убитых, ободравши с них платья, погребли нагих, некоторых на горе Самусёвой, других погребли близ Покровской богадельни, а иных в других местах, где можно было погребсти. Звесткі пра страты сярод магілёўцаў прыблізна супадаюць, пішуць, што былі нязначнымі. Гараджан у гэтай бітве загінула мала, толькі некаторых паранілі. Магілёўская хроніка. Падчас гэтай бітвы шмат паранена і некалькі забіта мяшчанаў магілёўскіх, запіскі ігумена Арэста. Што далей? Москва помсціць як можа, і гэта зразумела. Вярнуць горад пад сваю ўладу не хапае ўзброенай сілы, таму змагаюцца з цывільнымі. У Смаленску захоплены 53 магілёўскія купцы, закаваныя ў жалеза і пасаджаны за краты. Арыштоўваюць магілёўскіх купцоў таксама ў Вязьме, Калузе, а магчыма і ў іншых памежных гарадах маскоўскай дзяржавы. Сустракаюцца звесткі пра тое, што маскоўскі патрыарх Нікан за здзейсненую здраду падпісвалі ж перад тым магілёўцы царскую прысягу, крыжы цалавалі. Таму і здрада, дык вось, маскоўскім патрыархатам на жыхароў Магілёва накладваецца анафема, адлучаюцца ад праваслаўнай царквы. Дакумента, які пацвярджаў гэты факт, не захавалася, але ж сучасныя праваслаўныя магілёўцы могуць спаць спакойна. Ужо праз 6 гадоў пасля магілёўскага паўстання і імавернай анафемы епіскап Канстантинопольскай праваслаўнай царквы, мітрапаліт кіеўскі, галіцкі і ўсія Русі, епіскап беларускі Іосіф, светскае імя Афанасій Нелюбович Тукальскі, подписывая так званую разрешительную грамоту жителям Могилева от наложенного на них патриархом Никоном проклятия. Вось текст гэтага документа. «Ознаймуют им листом моим, и жмаючи донесенную собе от обывателей место его королевской милости, Могилева белорусского о заклятии их от неналежного архиерея» и гэтак далей. Цалкам магчыма, што афіцыйнай анафеме наогул не было. Яшчэ за 2,5 гады да магілёўскага паўстання летам 1658 года патрыарх маскоўскі Нікан публічна адмовіўся ад патрыаршаства і з'ехаў ва ўласны Нова-Іерусалімскі манастыр пад Масквой, які, дарэчы, будаваўся майстрамі-рамеснікамі, вывезенымі з Літвы Беларусі. Адкуль тады ўзялася інфармацыя пра царкоўнае пракляцце Магілёва? Верагодна, што я маглі распаўсюдзіць пра маскоўскі настроеныя святары магілёўскіх
праваслаўных цэркваў, каб выклікаць у сваіх прыхаджанаў пачуццё віны. Гэта гісторыя моцна кранула сэрца магілёўца, якія і звярнуліся да мітрапаліта кіеўскага, каб зняў анафему. Але гэта толькі думкі. Працягваем. Травень-чэрвень 1661 года галоўныя арганізатары магілёўскага паўстання на чале з войтам Пятром Казановічам запрошаны на вялікі 6-тыднёвы сейм, які ў гэты час адбываецца ў Варшаве. У якасці трафеяў магілёўцы прывозяць туды захопленых у палон маскоўскіх ваяводаў і іншых афіцэраў і чыноўнікаў царскай адміністрацыі. Перад каралём Рэчы Паспалітай і удзельнікамі сейма агучваецца падрабязнае апісанне паўстання. Не выключаю, што аповед прыпраўлены шматлікімі гераічнымі эпізодамі, модзе і прыўкрашанымі. Як без гэтага? Уражаны кароль выдае поўную амністыю Магілёву, які у 1654 годзе здзейсніў дзяржаўную здраду, але ў лютым 1661 года выкупіў сваю віну. Крывёю, збольшага чужою. Гораду не толькі афіцыйна вяртаецца магдыбургскае права, якое да слова дзейнічала і падчас царскай улады. Памятаеце плюшкі Магілёва ад Алексея Михайловича Цішайшага. У дадатак Магілёў ураўноўваецца ў правах са сталічнай Вільні. Вояк! Падорана вялікая гарадская пячатка з новым гербам. Як бачым, была адна вежа, стала 3. Да слова, арыгінал прывілея захаваўся, зараз знаходзіцца ў Санкт-Петербургу. Прыгожае афармленне, не дакумент, а твор мастацтва. Пятро Казановіч, галоўны арганізатар паўстання, атрымлівае пацвярджэнне свайго войтаўства. Урад, пасаду каралеўскага сакратара, таксама вёску Кутня каля Магілёва. Як падкрэсліваецца ў каралеўскім прывілеі, за заслугі і бясстрашша рыцарскае ўзнішчэнні сіл непрыяцельскіх войскаў на горад і зямлю Магілёў, якія прыйшлі. Дарэчы, на гэтым малюнку сын Пятра Казановіча Тодар, сустракаюцца іншыя варыянты яго імя Тэадор або Фёдор. Ён заменіць свайго бацьку на пасадзе магілёўскага войта. Партрэт намаляваны, імаверна, з натуры на адной са старонак актавай кнігі магістрата. У магілёўскай хроніцы Сурты і Трубніцкага згадваецца цікавы факт, звязаны з гэтай асобай і магілёўскім паўстаннем. У чэрвені 1706 года расійскі цар Пётр I прыязджае ў Магілёў, дзе сустракаецца з войтам Тодорам, Фёдорам Казановічам. Вось так у хроніцы апісваецца іх сустрэча. А калі спытаў цар у гаспадара, як бы зваўся гаспадар, крыху сумеўшыся, адказаў, то Фёдор Казанович, Пятрович. Тады цар, паклаўшы рукі на яго плечы, сказаў: «Полна, не пугайся, я знаю, что за твоим батюшком Москву высекли. На то война была, а Москва тогда дурна была». Ну, вось так словы Петра I. Вяртаемся да падзеяў 1661 года на сейм у Варшаву. Аднаму з бурмістраў Іосіфу Леановічу кароль надае шляхецтва і прыдомак «Пара» да прозвішча. Па той прычыне, што ён, Леановіч, перад пачаткам такога памятнага дзейства крыкнуўшы «Пара, пара», пачаў бой і ўзрушыў усіх суграмадзянаў сваіх да храбрасці і мужнасці, каб і нашчадкі яго ад роду ў род дзеля незабыўнай памяці вядомага ўсім здарэння мінаваліся Пара Леановічамі. Акрамя бурмістраў Леановіча і Ляшкевіча атрымліваюць шляхетную годнасць, а таксама магчымасць набыць сядзібы і іншыя магілёўцы, якія адзначыліся адвагай. Вось іх прозвішчы: Карабанка, Роб, Ярашэўскі, Ракус, Каралёк, Ельяшевіч, Гартынскі, Стош, Казлоўскі. Некаторым мяшчанам, імаверна, сотнікам і дзясятнікам надаюцца афіцэрскія чыны і ўручаюцца ўзнагародныя шаблі, як за ўдзел у вялікай палявой бітве. Ну, заслужылі. Каскевіч, Цалабан, Антушкевіч, Грум, Аношка, Бурачок, Батвінок, Булай, Сташэўскі, Церпілоўскі, Круціла, Бут, Пашашэўскі, Трубніцкі, Каржанеўскі, Селеніч. Можа, хто з нашчадкаў гэтых людзей зараз жыве на Магілёўшчыне? Ёсць нагода для гонару. Цікава тое, што па ўспамінах Мерберга, які гасціў у Магілёве ў верасні 1662 года, на той момант магілёўцы рашуча адмаўляліся прыняць у горад каронную стражу, давяраючы ахову сваіх брамаў і стану адным сваім гараджанам, якіх усё яшчэ лічыцца да 4000 здольных насіць зброю. Сакавік 1664 года. Магілёў наведвае кароль Рэчы Паспалітай Ян Казімір Ваза, які гэтак добразычлівы і паблажлівы да мяшчан магілёўскіх, што і на абедах у мяшчан быў. Што далей чакае гэты вольналюбівы горад? Развіццё. Пасля вайны вырастае колькасць насельніцтва. Значных поспехаў дасягае горад у эканамічным стане. Сыходзяць у нябыт і гарадскія паўстанні. Магілёўскія падзеі лютага 1661 года становяцца гарадскім эпасам і гераічным наратывам, з часам абрастаюць новымі, магчыма, выдуманымі падрабязнасцямі.
У 19 стагоддзі, калі Магілёў знаходзіўся ў складзе расійскай імперыі, з'явіцца трэцяя версія паўстання. Яе пачуе ад мясцовых жыхароў, а затым апублікуе ў адной з львоўскіх газет у 1824 годзе невядомы падарожнік з Галіцыі. Што будзе ў тым аповедзе? Згадкі пра 7-тысячны царскі гарнізон, а таксама пра магілёўскага войта па мянушцы Пара, якую той атрымаў з-за таго, што часта спазняўся. З'явіцца і новая прычына паўстання. Аказваецца, што маскоўцы самі планавалі выразаць жыхароў горада, але тыя даведаліся і нанеслі ўдар на апярэджанне. Дарэчы, выглядае як апраўданне магілёўцаў перад уладамі расійскай імперыі. Працытую урывак. Правадыры маскоўскай збройнай сілы перад пачаткам дамоўленай паміж сабою разні сабраліся ў брацкай царкве, чакаючы прызначанага часу. Войт вырашыў апярэдзіць расійцаў, бо даведаўся пра іх намеры ад адной дзяўчыны, у якой закахаўся расійскі салдат, і якой ён раскрыў таямніцу, папярэдзіўшы, каб не знаходзілася на тым месцы. То калі пачалася разня, адзін масковец кінуўся да царквы і распавёў начальніку, што Пара паўстаў. Той падумаў, што ён яму нагадвае, што ўжо прыйшоў час пачынаць разню, паглядзеў на гадзіннік і са спакоем адказаў, што яшчэ не пара, толькі праз гадзіну. Але неўзабаве народ Магілёва даў яму зразумець памылку, калі кінуліся да царквы, усіх выцягнулі на могілкі і пазбавілі жыцця. Дарэчы, пра могілкі, а дакладней пра брацкія магілы маскоўскіх стральцоў. Як напісана ў магілёўскай хроніцы, забітых ратнікаў маскоўскага гарнізону пахавалі. Большую частку тут, дзе на Самусёвай гары стаіць крыж, голымі пахавалі, а частку каля Пакроўскага шпіталя, дзе лужыны, а другіх пахавалі, дзе было можна. На гэтай карце сучаснага Магілёва адно з месцаў пахавання ў раёне плошчы Арджанікідзе, каля Шапіка, Белсаюздрука. А вось у гэтым месцы Магілёва, каля дома нумар 1 на вуліцы Грушаўская, яшчэ ў канцы 1930-х на магіле, якая была агароджана, стаяў драўляны крыж. Потым не стала ні крыжа, ні агароджы, ні пагорка, які быў разрыты мясцовымі жыхарамі з-за гліны, каштоўнага будаўнічага матэрыялу для абмазвання печак. Вось такі фінал гэтай гісторыі. Як захоўваецца памяць аб магілёўскім паўстанні ў сучасным Магілёве? Помнікаў або памятных шыльдаў пакуль няма, але ж ёсць герб горада. Той самы герб, які Магілёў атрымаў па грамаце караля Яна Казіміра Вазы ў чэрвені 1661 года. Да слова, пасля далучэння ўсходняй Беларусі да расійскай імперыі герб Магілёва падкарэктавалі, выяву узброенага вершніка з узнятым мячом замянілі двугаловым арлом. Але ў такім выглядзе герб праіснаваў нядоўга. 16 жніўня 1771 года найвысока зацвердзілі магілёўскі губернскі герб. В верхней части щита половина российского герба в знак того, что сие наместничество присоединено к империи российской. В нижней же старый герб «Всадник на коне в красном поле». У студзені 2005 года указом президента Республики Беларусь Магілёву быў вернуты яго гістарычны геральдычны сімвал. Кожны элемент нова-старага герба быў абгрунтаваны геральдыстамі і навукоўцамі. Блакітны колер – сімвал неба, узвышаных пачуццяў і думак, Дзевы Марыі, велічы, прыгажосці і яснасці. Зялёны колер ніжняй часткі шчыта, сімвал жыцця, абнаўлення, надзеі, а таксама гонару і даверу. Тры вежы, акрамя таго, што сімвалізуюць Троіцу, крэпасць, сімвал Бога, яшчэ звязаны з легендай аб узнікненні горада на 3 пагорках. Адчыненая брама мае 2 тлумачэнні. Біблейская, сімвал райскай брамы, адчыненая для праведнікаў, і гістарычная, Магілёў адкрыты горад, яго жыхары заўсёды радыя гасцям, але толькі добрым людзям. Выява рыцара з узнятым над галавой мячом нагадвае аб гатоўнасці бараніць родную зямлю ад ворагаў. Пагоня на чырвоным шчыце – афіцыйны герб Вялікага княства Літоўскага, у склад якога ў час прыняцця герба ў 17 стагоддзі ўваходзіў горад. Вось так. Падзеі, якія адбываліся ў Магілёве ў лютым 1661 года, узгадваюцца і на 200-рублёвай банкноце Нацыянальнага банка Рэспублікі Беларусь. У левым верхнім куточку купюры можна ўбачыць выяву вялікай гарадской пячаткі. Так, тое самае, якую Ян Казімір Ваза дараваў Магілёву ў чэрвені 1661 года. Гэта прыгожая, буйная па наміналу банкнота цалкам прысвечана гісторыі Магілёўшчыны. Трапіць у ваш гаманец не спяшайцеся разменьваць. Варта разгледзець яе уважліва. І ў дадатак да гэтай тэмы. Напэўна, вы заўважылі, што ў гербе Магілёва прысутнічаюць элементы шляхецкага герба Гржымала, якім на працягу стагоддзяў карысталіся казановічы, якія шмат карыснага зрабілі для горада, мелі вялікі аўтарытэт сярод магілёўцаў, таму
Усё лагічна і справядліва. Нагадаю, што сын Пятра Казановіча Тодар Фёдор, той, што прымаў у сябе дома Пятра I пасаду магілёўскага войта, займаў на працягу 56 гадоў вояк. Унук Пятра Казановіча, таксама Пятро, быў магілёўскім бурмістрам і старастам магілёўскай Мікалаеўскай царквы. Праўнук Габрыель магілёўскім войтам, гэта ўжо другая палова 18 стагоддзя. Прапраўнукі Пятра Казановіча ў 1805 годзе атрымалі прызнанне ў расійскім дваранстве і былі занесеныя ў 6-ю частку радаводнай кнігі дваранаў магілёўскай губерні. У першай чвэрці 20 стагоддзя адзін з магілёўскіх казановічаў, Барыс Ільіч, даслужыўся да генеральскага чыну. Пра гэтага военачальніка расійскай імператарскай арміі, а таксама белага руху, ёсць невялікі нарыс у маёй кнізе «Беларусь у войнах расійскай імперыі. Асобы і падзеі». У кнігарнях Беларусі яе ўжо, напэўна, няма, а вось у мяне яшчэ засталося колькі экземпляраў. Звяртайцеся, каму цікава. Да слова пра кнігі. Старажытнаму роду Казановічаў прысвечана кніга «Я сын ваш, Казановічы герба Гржымала». 576 старонак выйшла ў Мінску у 2012 годзе як працяг серый «Летапіс беларускай шляхты». Аўтар Анатоль Стэцкевіч Чабаганаў. Шмат цікавай фактуры. Магілёўцы мусяць ганарыцца сваімі землякамі. Мо і вуліца імя Казановічаў калі-небудзь з'явіцца. Заслужылі. Падзялюся з вамі фотакопіямі некаторых старонак гэтай грунтоўнай працы. Тэстамент, так званае духоўнае завяшчанне Еўдакіі Вавілаўны Казановіч, першай жонкі Пятра Казановіча, героя магілёўскага паўстання, складзены на сакавітай беларускай мове ў траўні 1653 года, роўна за год да пачатку 30гадовай вайны. І да слова, дзясяткі дакументаў Магілёва, якія прадстаўлены ў гэтай кнізе, таксама напісаны на тагачаснай мове беларусаў. І апошняе. Уважліва пагартаўшы радаводныя роспісы Казановічаў, прыйшоў да высновы, што герб Гржымала стаў фамільным гербам Казановічаў толькі пасля падзей лютага 1661 года. Дапускаю, што войт Магілёва Пятро Казановіч, абіраючы герб для свайго рода, спыніўся менавіта на Гржымале з-за падабенства яго на новы гарадскі герб свайго роднага горада, і гэта правільна. А цяпер вяртаемся да тэста для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Нагадаю, гучала пытанне. У якім мастацкім творы Уладзіміра Караткевіча узгадваецца магілёўскае паўстанне 1661 года? А. Каласы пад сярпом тваім. Б. Сівая легенда. С. Леаніды не вернуцца да зямлі. Д. Чорны замак Альшанскі. Класік беларускай літаратуры Уладзімір Караткевіч любіў і ведаў гісторыю Беларусі. Найбольшую цікаўнасць праяўляў да паўстання 1863 года. Нават прыступіў да напісання кандыдацкай дысертацыі на гэту тэму, але так яе не скончыў. Затое на базе тых ведаў, якія назапасіў пры падрыхтоўцы навуковай працы, напісаў знакаміты гістарычны раман «Каласы пад сярпом тваім». Напэўна, найбольш значны для беларускай літаратуры твор. Наколькі ведаю, ёсць у школьнай праграме. Пра магілёўскае паўстанне згадак у гэтым рамане няма. А вось у гістарычнай аповесці «Сівая легенда» пра паўстанне ідзе размова. Але пра зусім іншае паўстанне, сялянскае, якое, дарэчы, як і магілёўскае, адбываецца ў тым самым 17 стагоддзі. Пра падзеі гэтага ж часу Караткевіч піша ў сваім вядомым кожнаму адукаванаму беларусу гістарычным дэтэктыўным рамане «Чорны замак Альшанскі», але і тут нічога пра Магілёў 1661 года. Засталіся Леаніды, якія не вернуцца да зямлі. Загадкавая назва рамана, які быў выдадзены з вялікай цяжкасцю. Крытыкі абвінавацілі аўтара ў абстрактным гуманізме. Кніга выйдзе толькі праз 20 гадоў пасля першай публікацыі ў часопісе «Полымя», ды яшчэ пад іншай назвай «Нельга забыць». У наш час гэтая несправядлівасць выпраўлена. Дарэчы, Леаніды – гэта магутны поток метэарытаў, незвычайны метэарытны дождж, які назіраецца з пэўнай перыядычнасцю. Адзін з герояў рамана, афіцэр расійскай імператарскай арміі, ураджэнец Магілёва Пара Леановіч, нашчадак таго самага бурмістра, аднаго з самых вядомых герояў магілёўскага паўстання. Як напісаў Уладзімір Караткевіч пра свайго героя, нашчадак сепаратысцкай фаміліі. Ёсць у гэтым творы некалькі згадак і пра люты Магілёў 1661 года, сапраўды люты да ворагаў горад. Што пачытаць? Уладзіміра Караткевіча. Усе творы, якія я сёння пералічыў, ёсць у продажу ў беларускіх кнігарнях, бачу на свае вочы. Пра магілёўскае паўстанне асобнай кнігі або манаграфіі пакуль няма, а вось тым, каго зацікавіла бітва на рацэ Бася, пра якую сёння была таксама гаворка, але вельмі кароткая, раю кнігу
польскага гісторыка Кшыштафа Касажэцкага, кампанія 1660 года ў Літве, а таксама працу расійскага гісторыка Ігара Бабуліна «Дніпровскі рубеж. Бітва на реке Бася, 1660 год». Выдадзена ў 2025 годзе. Шмат карыснай інфармацыі. Ну вось і ўсё, даражэнькія мае. Тэма наступнай лекцыі размовы «Бітва на Кушлікавых гарах» 1661 года. Не прапусціце. Будзе цікава. Асобная падзяка гісторыкам, публіцыстам, мастакам, фотографам, усім добрым людзям, чые працы, творы і парады былі выкарыстаныя пры падрыхтоўцы гэтага роліка. Асобна паціскаю руку аўтарытэтнаму знаўцу магілёўскай гісторыі Аляксею Бацюкову. Шчыра дзякую усім за ўвагу. Цісніце на званочак, каб своечасова атрымаць паведамленне пра новы выпуск. Пішыце каментарыі, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі не зрабілі гэтага раней. Дапамагайце гэтаму адукацыйнаму праекту іншым, зручным для вас чынам. Гэта важна. З вами быў Віталь Чэрвінскі, гонар маю, да хуткай сустрэчы.